Начинаются они от школьного порога. Первый раз вы пришли в первый класс. Ни писать, ни читать не умели. Вы цветы на линейку несли, вам красивую форму надели. Первый класс – это первый звонок. Были радости, были невзгоды. Ваш учитель и первый урок начинались так школьные годы. Первый класс – это первый звонок. Вы помните, было вокруг море цветов и звуков. Из теплых маминых рук учитель взял вашу руку. Он ввел вас в первый класс, торжественно и почтительно. Давайте аплодисментами скажем спасибо учителю. А теперь танец «Хорошее настроение» от группы «Непоседы». Мы что-то потеряли, и долго его искали, и небо было хмурым, и дождик моросил. Под лепестком ромашки, у месяца в кармашке, и где пропажу нашей никто не находил. Хорошее настроение, сплошное невезение, когда однажды утром его ты не найдешь. Хорошее настроение, немножко вдохновения, и ты уже с друзьями танцуешь и поешь. Ла-ла-ла-ла-ла. Откуда оно берется, где прячется и смеется, и в солнечные сети ты зря его ловил. Известно всем на свете оно в твоей конфете, которую ты с другом сегодня разделил. Хорошее настроение, сплошное невезение, когда однажды утром его ты не найдешь. Хорошее настроение, немножко вдохновения, и ты уже с друзьями танцуешь и поешь. Хорошее настроение, сплошное невезение, когда однажды утром его ты не найдешь. Хорошее настроение, немножко вдохновения, и ты уже с друзьями танцуешь и поешь. Ла-ла-ла-ла-ла. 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 Хорошее настроение, сплошное невезение, когда однажды утром его ты не найдешь. Хорошее настроение, немножко вдохновения, и ты уже с друзьями танцуешь и поешь. Хорошее настроение, сплошное невезение, когда однажды утром его ты не найдешь. Хорошее настроение, немножко вдохновения, и ты уже с друзьями танцуешь и поешь, танцуешь и поешь. Школьное время. Вернемся все вместе, всего лишь на миг в золотые деньки. Как добрая сказка, как светлая песня, живут в вашем сердце и в школе они. Когда учишься в школе, то время неуловимо идет вперед. Но когда возвращаешься в школу и встречаешься со своими одноклассниками, то кажется, что и не было этих лет, что все такие же школьники, и вас все так же ждут ваши учителя. Концертный номер «Танец цветочек». Цветочек, мой милый ангелочек, приди меня разочек, приди своей любви. Я твой цветочек, и каждый Наполненных тревогой, читали вы немой укор. Слова прощания звучали, десятилетия позади, в глазах учителя сквозь дали, вновь радость встречи разгляди. Стихотворение «Я учора у цирку бачила» Мігуцкая Василиса. Я учора у цирку бачила, як собачка польку скаче. Вось забава дык забава, вельмі смешна і цікава. Я так пляскала ў далоні, што смаляціны і сёння. Ды сказаў мой сябар Воўка: «Што ж такога, дрэсіроўка, калі толькі захачу, нашу жучку навучу». Назаўтра я прыбегла к воўку: «Ну, паказвай дрэсіроўку». Ён тады дастаў з буфету две цукеркі і котлету. «Што ж, — адказвае, — сачы», і да жучкі падскачы, а яна котлету раз і ўцякаць хутчэй ад нас. Воўка тут схапіў вяроўку: «Зараз дам ёй дрэсіроўку». Жучка лезе пад канапу. Воўка ёй прыціснуў лапу. Шум і крык, і віск, і брэх, а мяне аж душыць смех. Вось якая дрэсіроўка! Жучка выслізнула лоўка і ў куток. А ён з разгону пагуляў усе вазоны, са стала сцянуў абрус, пасадзіў пад вокам гуз, абарваў на вокнах шторы, нібы шторм прайшоў па моры. Тут заходзіць цеця Вера: «Ці мая гэта кватэра, ці патоп тут, ці пажар?» І да воўкі: «Ты штукар?» А я бачком, бачком за дзверы і ўцякаць ад цёці Веры. Эх, шкада мне сябру воўку, будзе хлопцу дрэсіроўка. Талантами наша школа богата, искусство свое вам дарят ребята. Танец «Маленькая страна». Есть за горами, за лесами маленькая страна. Там звери с добрыми глазами, там жизнь любви полна. Там чудо озера искрится, там зла и горя нет. Там во дворце живет жар птица и людям дарит свет. Маленькая страна, маленькая страна. Кто мне расскажет, кто подскажет, где она, где она? Маленькая страна, маленькая страна. Там, где душе светло и ясно, там, где всегда весна. Эта страна мне только снится, но светлый миг придет, и на крылатой колеснице я совершу полет. Мне час свидания предназначен в звездной моей стране. Там ждет меня красивый мальчик на золотом коне. Маленькая страна, маленькая страна. Кто мне расскажет, кто подскажет, где она, где она? Маленькая страна, обещаем помнить вас всегда. Прекрасной встречи с детством ожидая. Ну что ж, до новых встреч, друзья! Пусть будет дружной наша школьная семья. До следующей встречи, до свидания!